У эфіры рацыя беларусацэнтрычны праект, на сувязі гісторык, доктар навук, публіцыст Александр Фрыдман. Дзякуй, што далучыліся. З задавальненнем. Спадар Александр, вы ў апошнія часы шмат пішаце ў сваіх сацыяльных сетках пра будучыя магчымыя перамовы захада з Лукашэнкам, што шлюцца сігналы, ёсць такая імавернасць. Ну, а вы бачыце ўвогуле нейкія такія вось сцэнары, нестандартныя сцэнары, якія могуць адбыцца ў Беларусі, але такія, каб яны ўсцешылі прыхільнікаў дэмакратыі ў Беларусі? Ну, я думаю, насамрэч такія сцэнары магчымыя, хаця, канешне, пакуль не выглядае так, што яны могуць быць рэалізаваныя. Калі сітуацыя для Лукашэнкі пагоршыцца і эканамічна, і палітычна, калі сітуацыя ва ўкраіне будзе таксама для Лукашэнкі неспрыяльнай, і Расія будзе там цярпець паразу, канешне, гэта зробіць Лукашэнку больш такім, ну, гэта вымусіць яго шукаць новыя варыянты, звяртацца да захаду, весці нейкія перамовы. Я думаю, што ён і зараз ужо імкнецца весці гэтыя перамовы, каб пашырыць сваё поле для манёўра, якое яго відавочна невялікае у сувязі з тым, што Расія на яго цісне. Ну, нешта адчувае нюхам, да нечага рыхтуецца. Вось нібыта Лукашенко памілаваў чарговую маленькую групу палітвязняў, там 30 чалавек, значыцца 30 памілаваў новых заграблі, тым не менш шлюцца сігналы на захад. Чаго ён хоча, Лукашенко? Я думаю, што яго месседж вельмі просты. Вось глядзіце, сітуацыя цалкам, я кантралюю цалкам сітуацыю, я сам вырашаю, я магу вось гэтых людзей вызваліць, гэтых людзей я не буду вызваляць, вызваляю я толькі на маіх уласных умовах. Калі вы жадаеце, калі б у Беларусі там некага вызвалілі, калі вас там цікавяць нейкія асобы, калі вы жадаеце там дасягнуць гэтага, калі ласка, я гатовы да дыялогу, я гатовы да супрацоўніцтва, я гатовы пачуць, што вы мне можете прапанаваць. То бок это вось такія сігналы, што ён прынцыпова гатовы, але чакае з заходняга боку, ну, адпаведных цікавых для сябе прапановаў. А захаду Лукашенко цікавы і ўвогуле, які вось падчас будучых там перамоваў гіпатэтычных, які можа быць знойдзены кампраміс, якія могуць быць вынікі гэтых перамоваў, як вы лічыце? Ну, вось гэтым так якраз і справа, што Лукашенко мяркуе, імкнецца паказаць сябе цікавым. Ён імкнецца паказаць сябе чалавекам, які вырашае ўсе пытанні ў Беларусі. У тым ліку пытанні бяспекі, пытанні, ці будзе Беларусь удзельнічаць у вайне больш актыўна, ці не будзе. Але мне падаецца, што на захадзе Лукашэнку-то так не ўспрымаюць. На захадзе, наадварот, упэўнены, што Лукашенко галоўныя лёсавызначальныя для захаду пытанні, а гэта пытанні, ці будуць перанесены баявыя дзеянні на тэрыторыю Беларусі, ці пойдзе беларуская армія ўдзельнічаць у гэтай вайне, што тут апошняе слова не за Лукашэнкам. У гэтым на захадзе упэўнены. Так, дэмакратызацыя Беларусі, безумоўна, адпавядае заходнім інтарэсам. Але тут трэба глядзець на сітуацыю, як яна сёння ёсць. Яна не з'яўляецца на дадзены момант прыярытэтам. А вось па гэтых прыярытэтных пытаннях, пытаннях бяспекі і вайны, ну вось тут Лукашенко, нягледзячы на тое, што ён імкнецца прадэманстраваць сваю самастойнасць, такой ужо выключнай самастойнасцю не валодае. І гэта робіць яго для захада, ну, не асабліва цікавым. Напрыклад, ну, можна з Лукашэнкам там дамовіцца пра тое. Ну, а што гэта дае, калі апошняе слова ўсё роўна за Пуцінам? Толькі за Пуцінам. Ну, заходняя логіка, яна прыкладна такая. На захадзе, калі ты там глядзіш заходнія публікацыі, заходнюю аналітыку, якая ёсць, ну, Беларусь разглядаецца як такая, як тэрыторыя, назовем гэта так, якая знаходзіцца пад уплывам, пад кантролем Расіі. І вось гэты пункт гледжання, што апошняе слова менавіта за расійскім кіраўніцтвам, яна прасочваецца. Но яна прасочваецца, і яна ідзе чырвонай ніццю праз усю заходнюю палітыку ў дачыненні да Беларусі. Калі мы прагадаем 21 год, штучны міграцыйны крызіс на межах Беларусі і Літвы, Беларусі і Латвіі, Беларусі і Польшчы. З кім жадаў размаўляць тады Еўразвяз? Яны жадалі размаўляць з Масквой. Яны вымушаны былі размаўляць з Лукашэнкам, толькі ў той момант яны гэта зразумелі, што інакш гэта не атрымаецца, калі з Масквы прыйшоў там сігнал пра тое, што не, мы ўмешвацца не будзем, вось ёсць Лукашенко, жадаеце там нешта вырашыць, так гэта не для нас, да Лукашэнкі.
Спадар Александр, увогуле такая цікавая сітуацыя ў Беларусі, цікавая і трагічная. Ці ёсць нейкія ўвогуле гістарычныя аналогіі краіны, якія знаходзіліся ў падобным становішчы, каб у знешняй агрэсіі паўдзельнічалі. І ўнутры краіны там рэпрэсіі былі развязаныя. І этнацыд. Вот нешта такое ўвогуле было ў гісторыі? Розныя з таго, што зараз назіраецца ў Беларусі, і тут і рэпрэсіі, якія ідуць і не спыняюцца, і удзел і супраца з рознымі іншымі дыктатарскімі рэжымамі, і удзел у саўдзел у войнах. Тут нічога, в прынцыпе-то, новага-то няма. Ну, калі мы паглядзім на еўрапейскую гісторыю, ну, які шлях прайшоў Мусаліні? Гэта былі рэпрэсіі, фашызацыя краіны, а потым Мусаліні разам з Гітлерам актыўна ўдзельнічаў у якасці малодшага партнёра ў захопніцкіх нацысцкіх войнах. Калі мы паглядзім усю гэтую сістэму рэпрэсій, якая не спыняецца, мы можам таксама паглядзець на краіны Лацінскай Амерыкі, дыктатуры, якія існавалі там і ў паўднёвай Амерыкі. Там былі вельмі жорсткія дыктатуры, якія вынішчалі ўсё іншадумства. Так што у лукашэнкаўскім рэжыме там ёсць маса сваёй спецыфікі, але ёсць шмат падабенстваў з іншымі гістарычнымі прыкладамі. Ну вось калі браць Еўропу, мне прыгадваецца там другая сусветная вайна, там Славакія, напрыклад, як іхныя палітычныя эліты сябе паводзілі. Венгрыя, ўсё тыя ж краіны, якія сёння прыгадваюцца у сувязі там з добрым стаўленнем да Расіі і гэтак далей. Але ж яны ўнутры краіны нацыянальную кампаненту не знішчалі. Вось у гэтым, мне здаецца, рэжым Лукашэнкі унікальны, асабліва для Еўропы. Ну, тут, канешне, тут сітуацыя проста ў часы другой сусветнай вайны яна была іншая, бо нацысты яны патрабавалі лаяльнасці, і гэтую лаяльнасць яны атрымалі і ад Венгрыі, і ад Славакіі. Лаяльна паводзіла сябе, канешне, Італія і іншыя краіны. Што тычыцца Беларусі і Расіі, ну, тут ёсць, канешне, асаблівасць, бо Расія не ўспрымае Беларусь как нешта самастойнае, і Пуцін гэта ж фактычна і не хавае, і заўсёды гэта і ў розных кантэкстах гэта падкрэсліваецца. Ну, а што тычыцца Лукашэнкі? Лукашенко прадукт свайго часу, прадукт з русіфікаванай БССР, і вось тое, што ён працягвае ў сённяшняй незалежнай Беларусі, гэта шмат таго, што ён атрымаў, што стала яго прынцыпамі жыцця, яго філасофіі і яго ідэалогіі яшчэ ў БССРаўскія часы. Спадар Александр, я правильно разумею, што вы сёння выкладаеце, вот прафесар, выкладаеце ў некалькіх нямецкіх ВНУ. Дакладна, не прафесар, але выкладаю. Ну, вы ж разумееце, напэўна, заходнееўрапейскую палітычную душу. Вот патлумачце мне, калі ласка. Захад назірае за падзеямі ва ўкраіне. Вось днямі удар па Палтаве. Больш за 50 чалавек загінулі адным махам. На наступны дзень яны б'юць па Львове. Таксама гінуць людзі, там выпадак жудасны, мама і 3 дачкі. Бацька застаўся жывы. Это ж все кашмарна, так? Ну і чаму яны вось так вот б'юць па буйных гарадах? Ну няма сродкаў супрацьпаветранай абароны. Захад мог даць, не далі у той колькасці, у якой Украіна прасіла. Прасілі далёкабойныя ракеты, нешта там даюць, не дазваляюцца ўдары ў глыб тэрыторыі Расіі. З гэтымі знішальнікамі, там лічаныя знішальнікі, доўга не перадавалі, таксама зацягвалася гэтае пытанне. І вот так это все зацягваецца, ведаеце, нагадвае гэтая вайна бокс, толькі вот у аднаго баксёра рукі завязаныя ззаду. І вось паспрабуй перамажы ў этой сітуацыі. Ну што адбываецца? Вось чаму Захад так сябе паводзіць? Адказ вы маеце, канешне, рацыю, і гэтыя прыклады, якія вы ўзгадалі, гэта прыклады жахлівыя, і пра гэтыя прыклады вядомыя, і яны і на захадзе пра гэта пішуць, і пра гэта гавораць, і гэтая тэма ёсць у медыа. Але калі захад прымае, розныя заходнія краіны прымаюць рашэнні, палітычныя рашэнні пра ваенную падтрымку, напрыклад, першае, што для іх і галоўнае, гэта ўласны інтарэс. Ці пашкодзіць гэта ўласным інтарэсам, ці дапаможа ўласным інтарэсам. І яшчэ, канешне, ёсць пытанне вайны, сусветнай вайны з ужываннем ядзернай зброі.
Вось тое, што Украіна паказвае кожным крокам, сваімі дзеяннямі, што ўсе гэтыя расійскія страшылкі, ну гэта толькі страшылкі, што насамрэч ну не трэба баяцца гэтую Расію, што яна не вартая таго, каб там былі нейкія перасцярогі, страхі і іншае. Ну як мы бачым у Еўропе, у Злучаных Штатах гэта ўсё роўна асабліва не працуе. Так ці інакш кіраўніцтва бачыць тым, што адбываецца, здзіўляецца, што вось Украіна дасягнула такіх-то поспехаў, што няма нейкіх сур'ёзных адказаў з выкарыстаннем ядзернай зброі пасля таго, як ВСУ ўвайшлі ў Курскую вобласць. Тым не менш, вось гэты погляд на тое, што можа быць нейкі жахлівы, непрадказальны расійскі адказ, гэты погляд прысутнічае. І ён вельмі моцна ўплывае на дзеянні заходніх палітыкаў. То бок Украіне трэба дапамагчы, і ёй дапамагаюць, але каб гэтая дапамога не прывяла да далейшай эскалацыі, да сусветнай вайны, у якую будзе таксама ўцягнута НАТО. Вось гэтага ніхто на захадзе, уласна кажучы, не хоча. У мяне аналагічнае пытанне пра Беларусь, таму што з Украінай, ну я таксама не на роўным месцы задаю пытанне датычна Украіны, так? Калі яны пагналі расейцаў з Кіеўскай вобласці, гучалі з захаду наратывы, дэкларацыі, дапаможам, пераможам і так далей, ну, справы з дзеяннямі разышліся. Датычна Беларусі. Калі ў 2020 годзе беларусы відавочна там праявілі сваю волю, гіганцкая колькасць людзей нечакана выйшла на маніфестацыі, там мірныя маніфестацыі. Лукашенко гаворыць, што на піку выходзіла 43 тысячы чалавек, а я меў звесткі ад сілавікоў, што яны налічылі вось 16 жніўня 2020 года, што было мінімум 214 тысячаў. То бок карцінка была, значыцца, увесь свет бачыў гэтую карцінку і гэтак далей. І таксама гучалі дэкларацыі, што дапаможам, пераможам, падтрымаем, па факце падтрымалі, але Лукашэнку дапамаглі ажыццявіць экспартны цуд у 20-21 годах. Гандаль квітнеў, дарэчы, з Украінай таксама. Па факце, што мы сёння бачым? Палітычным суб'ектам, сілам вот, дэмакратычным арганізавацца не дапамаглі. Стварыць вайскова-палітычны суб'ект, все ж таки ідзе вайна, это таксама сцэнар. Не дапамаглі гэта все стварыць. Медыйнае поле разгромленае. Дапамагаюць менш, чым это было до 2020 года. Ну, у мяне да вас такое можа быць банальнае пытанне, а захад нам сябры? І зноў жа, калі мы будзем глядзець на інтарэсы, захад зацікаўлены ў тым, каб Беларусь была незалежнай, дэмакратычнай і дружалюбнай у адносінах да захаду дзяржавы. Гэта ўсё ў інтарэсах захада. Пытанне жа ў тым, што захад гатовы зрабіць для таго, каб прасоўваць тую ж самую дэмакратыю. Што захад гатовы зрабіць у дачыненні да рэжыма Лукашэнкі? Наколькі жорстка захад гатовы сябе паводзіць? І тут, канешне, часта словы адрозніваюцца ад дзеянняў. Так, падтрымка, асабліва маральная падтрымка, якая нічога не каштуе. Ну, канешне, яна ёсць. Калі вы запытаецеся ў заходніх палітыкаў, ці падтрымліваеце вы дэмакратызацыю Беларусі, ці выступаеце вы за вызваленне палітвязняў у Беларусі, ну, канешне, яны вам скажуць, ну, відавочна, канешне, гэта ж дэмакратычныя каштоўнасці, канешне, мы за гэта выступаем. Калі ўзнікае іншае пытанне, а што вы канкрэтна гатовы зрабіць, каб гэтага дасягнуць? І гаворка ўжо ідзе і пра пытанне бяспекі, і гаворка ідзе пра эканамічныя стасункі, і іншае, ну тут пачынаюцца адказы, ну вы ж разумееце, так, мы за дэмакратызацыю Беларусі, але так што ў гэтым сэнсе гэта трэба ўлічваць, гэта рэальная палітыка. На жаль, яна выглядае менавіта так цынічна, і вельмі часта ёсць каштоўнасці, якія прасоўваюцца, на словах прасоўваюцца, а справы выглядаюць інакш. На жаль. Гаспадар Александр, у стратэгічнай перспектыве вось хто партнёры і сябры для Беларусі? Тут мы маем цэлы спіс, там пачынаючы ад Расіі, Украіны, Еўразвяз, Кітай, Злучаныя Штаты Амерыкі. Што было б выгадна для нас?
Гэта насамрэч вельмі цяжкае пытанне, бо мы павінны ўлічваць знешнепалітычныя рэаліі сёння. Пачнем з Китая. Кітай, канешне, гэта важны фактар. Гэта магутная дзяржава. Так, у палітычным сэнсе гэта не вельмі добры рэжым, назовем гэта так, дзе парушаюцца правы чалавека і іншае. І кітайцы, безумоўна, таксама прасоўваюць свае ўласныя інтарэсы, але калі параўноўваць все ж таки Россию і Кітай, ёсць вялікае адрозненне. Калі Россия зацікаўлена ў знішчэнні незалежных краінаў на постсавецкай прасторы, то Кітай гэта не цікавіць. Кітай разглядае незалежнасць Беларусі абсалютна спакойна. Яна яго не турбуе. Яна не з'яўляецца нечым негатыўным для Китая. Наадварот, Кітай зацікаўлены ў тым, каб у Беларусі былі добрыя стасункі з самім Кітаем, з Расіяй і таксама з Захадам, бо ад гэтага залежыць гандаль. Што тычыцца Расійскай Федэрацыі, гэта таксама вельмі моцны фактар, ён нікуды не знікне. І пагроза, безумоўна, яна і сёння існуе, і яна будзе захоўвацца. Менавіта галоўная пагроза для незалежнасці Беларусі. Вось. Што тычыцца захада, з захадам Беларусі патрэбны гэта суседзі. З захадам Беларусі патрэбны прагматычныя і добрыя стасункі. Што тычыцца палітычнай будучыні, ці будзе Беларусь заставацца краінай па-за еўразвязам, ці бачыць і Беларусь сваю будучыню ў еўразвязе. Гэта ўсё цікавыя пытанні на будучыню, але з сённяшнім рэальным палітычным жыццём яны нічога супольнага не маюць. Ідэальнай была б сітуацыя добрыя стасункі з усімі партнёрамі, з усімі магчымымі партнёрамі. Но гэта такая вельмі ідэалістычная карціна. Дасягнуць гэтага ў рэчаіснасці будзе вельмі цяжка. Спадар Александр, вы ўжо сказалі пра тое, што розныя могуць быць сцэнарыі. Вось гэты украінска-расійскі фактар. На вайне там зараз адбываюцца, па-мойму, цалкам імаверна вырашальныя рэчы. І як яшчэ выкруціцца сітуацыя, для многіх можа быць сюрпрыз. Ну і варыянты там палітычнай дэстабілізацыі ў Расіі, эканамічнай дэстабілізацыі ў Расіі, на што спадзяюцца ўкраінцы. Невядома, як гэта павернецца. Лукашенко, ён жа майстар балансу. Мае такі вось звярыны нюх, талент, разумець, куды там могуць дзьмуць вятры і гэтак далей, там карэктуе свае паводзіны. В этом ён як бы алімпійскі чэмпіён. Ну як вы лічыце, можа быць такое, што зноў-такі банальнае пытанне, што ён за все свае злачынствы перад чалавечнасцю, саўдзел у вайне і гэтак далей, выйдзе сухім з вады? Гэта малаверагодна насамрэч. Яшчэ можна было б сказаць там до 22-го году, там 20-й год сказаць, гэта злачынствы, якія ён рабіў у Беларусі супраць свайго народу і іншае. Ён не выходзіў на міжнародны ўзровень. Сёння Лукашенко ўжо гуляе на міжнародным узроўні. Прычым гуляе супраць захаду на баку Расіі. Так што калі ўсё складзецца для Расіі неспрыяльна ў гэтай вайне, бо лёс Лукашэнкі ён звязаны з Расіяй. Уявіць сябе такую сітуацыю, што Расія атрымлівае паразу ў вайне, але з Лукашэнкам усё будзе нармальна, ён захоўвае ўладу і працягвае гаспадарыць у Беларусі, гэта выглядае хутчэй усё ж такі неверагодна. Калі Расія перамагае, у гэтым выпадку таксама для Лукашэнку нічога такога ўжо добрага не чакае, бо хутчэй за ўсё ціск на Беларусь і спробы ліквідаваць парэшткі беларускай незалежнасці з боку Расіі працягнуцца. Так што Лукашенко гэта чалавек, які жыве ў моманце. І вось сённяшні статус-кво, вось гэтая вайна, якая працягваецца, ён актыўна ў гэтай вайне не ўдзельнічае, з другога боку атрымлівае велізарную падтрымку Расіі, у тым ліку эканамічную. І захад нейкіх сур'ёзных крокаў таксама супраць яго не прымае, бо баіцца дадатковай дэстабілізацыі Беларусі. Вось гэты статус-кво, як гэта не парадаксальна гучыць, ён для Лукашэнкі аптымальны. Як вядома, такі статус-кво ён не можа працягвацца бясконца. Калі-небудзь гэта скончыцца, і тады наступіць момант ісціны для Лукашэнкі.
Вось датычна моманту ісціны, выбачайце, калі ласка, што я вось педалірую там Лукашенка. Ну от цікава пытанне задаць вам як гісторыку. Усё ж такі дыктатары, якія здзяйснялі такія вось злачынствы, так, унутры сваіх дзяржаваў. Значыцца, удзельнічалі ў знешняй пагрозе. Ці ёсць нейкія прыклады, што вось выходзілі сухімі з вады. Вось мне толькі адзін прыгадваецца выпадак, калі сухімі з вады выйшлі з Афрыкі, Уганда, Іді Амін, 70-е гады, уцёк у Саудовскую Аравію, мусульманства прыняў, там правамерны мусульманін, мільярды там даляраў меў, дажыў да смерці, все ў яго было добра. А яшчэ такія выпадкі ёсць? Ну, мне падаецца вельмі добры еўрапейскі прыклад, гэта прыклад Іспаніі часоў Франціска Франка, бо у часы другой сусветнай вайны нацысты прымушалі Іспанію браць удзел у вайне, але Франка на гэта не пайшоў, бо ён быў не ўпэўнены у тым, што немцы здолеюць перамагчы. То бок ён дазволіў добраахвотнікам, іспанскім добраахвотнікам паўдзельнічаць у гэтай вайне на нямецкім баку, што і было, але ж сама Іспанія заставалася нейтральнай. Потым, калі вайна скончылася, заходнія саюзнікі яны стаялі перад выбарам, што рабіць з Франка. З аднаго боку, калі б брытанцы і амерыканцы вырашылі, мы жадаем скончыць гэтую дыктатуру, яны б маглі там правесці нейкія аперацыі і знішчыць гэты рэжым. Але у іх быў іншы разлік. Яны сыходзілі з таго, што калі рэжым Франка знікне, ёсць сур'ёзная верагоднасць, што да ўлады ў Іспаніі прыйдуць камуністы, якія будуць арыентавацца на Савецкі Саюз. Таму і брытанцы, і амерыканцы вырашылі гэтую дыктатуру Франка сапраўды пакінуць. І для большасці назіральнікаў у 45-46 годзе лічылася, што гэты рэжым ізаляваны ад усёй Еўропы, ну што ён не здолее праіснаваць доўга. Тым не менш, ён праіснаваў да смерці Франка, і Франка сам вырашыў, якім чынам будзе развівацца Іспанія ў будучыні, калі ён вярнуў караля Хуана Карласа, і Іспанія стала манархіяй зноў. Ну, можа быць, мы зараз трошкі так усцешылі лукашэнкаўцаў, што вось ваш лідар мае шансы выйсці сухім з вады. Вы ўжо так вось не налягайце на нашы сайты, на сайт рацыі, на сайт пары, а то атакуюць па поўнай праграме, абніжаюць патэнцыял, не даюць працаваць. Спадар Александр, апошняе маё пытанне таксама бульварызаванае, даруйце, калі ласка. Вось выходзілі ў нас інтэрв'ю з Александром Кныровічам, Паўлам Усавым. Такі кругом песімізм. Называюцца, значыцца, то 5 гадоў, што Беларусі нічога не свеціць, то 10. Нам ужо пішуць гледачы, кажуць, пасля вашых інтэрв'ю проста вот у нас дэпрэсія, не будзем глядзець. Як вы настроеныя на будучыню, калі вот ужо сур'ёзна пытацца? Песімістычна ці ўсё-такі маем шанс? Ведаеце, калі мы будзем сыходзіць з песімістычных сцэнарыяў, то ўся тая дзейнасць, і публіцыстычная дзейнасць, і вашая дзейнасць не мае ніякага сэнсу. Калі мы сыходзім з таго, што ўсё роўна ўсё будзе дрэнна. Так, трэба рэалістычна ацэньваць тое, што зараз адбываецца. Умовы вельмі неспрыяльныя. Але колькі было выпадкаў у гісторыі, калі тут падзеі развіваліся зусім інакш. Калі дыктатуры, якія лічыліся, што яны будуць існаваць вечна, у адзін момант абрынуліся. Ёсць вельмі добры гістарычны прыклад, 89 год у Румыніі, дыктатура Чаўшэску. Ну ўжо якой стабільнай яна казалася. І большасць назіральнікаў лічылі, што гэты рэжым, безумоўна, будзе існаваць яшчэ доўга. Ёсць нават шэраг публікацыяў, які выйшлі на пачатку 89 году на захадзе, з поўнай упэўненасцю, што Чаўшэску нічога не пагражае і што, безумоўна, гэты рэжым будзе існаваць яшчэ доўга і доўга. А ўжо напрыканцы 89 году рэжым Чаўшэску стаў гісторыяй. А сам дыктатар быў у рамках судовага працэсу, ну, сапраўдным судовым працэсам гэта назваць, канешне, цяжка, быў прыгавораны да смяротнага пакарання, і на гэтым эпоха дыктатуры ў Румыніі скончылася. Калі ты назіраеш за той жа румынскай сітуацыяй рэтраспектыўна, вось сёння з пазіцыі сённяшняга дня, ідзе аналіз розных фактараў, ну разумееш, што лёс румынскай дыктатуры шмат у чым быў прадвызначаны. Сёння, калі мы назіраем за дыктатурай Лукашенка, яна падаецца, канешне, вельмі стабільнай, моцнай, за ёй стаіць таксама Масква. Але ізноў жа,
трываласць дыктатураў, менавіта дыктатураў, не трэба пераацэньваць. З дыктатурамі вельмі часта адбываецца наступнае. Яны падаюцца стабільнымі, і ў адзін момант яны знікаюць. Я не думаю, што рэжым Лукашенко ў гэтым сэнсе больш пашанцуе. Спадар Александр, сёння будзем спаць спакойна пасля гутаркі з вамі. Шаноўныя гледачы і глядачкі, ну вось вы самыя маглі пачуць, што кажа узважаны аўтарытэтны аналітык, які не схільны прадукаваць сенсацыі. Чакаем вашых меркаванняў у каментарах. Спадар Александр, шчыры дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. Дзякуй.